поглядеть дай. Ой, не бачу. Знов мне не шанцуе. Просто зорка хутка ляціць. Некалькі імгненняў і ўсё. О, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім. А мы тут з Топом за падаючымі зоркамі назіраем і жаданні загадваем. Добрый зорны вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Яна і Топа. Прывітанне, Іліначка. Добрый вечар. Топачка, зараз моя чарга. Да ты ўжо дастаткова жаданняў паназагадвала. І пакуль я столькі ж не загадаю, месца табе не саступлю. А вось і недастаткова. Я яшчэ хачу. Мы ж дамаўляліся, што ў кожнага па 10 секунд. Дамаўляліся. Аднак чамусьці яны падаюць, калі твая чарга надыходзіць. А можна мне паглядзець у гэтую вашу прыладу? Што ў вас там падае? Эліна, ты чаго? Не ведаеш тэлескопаў, які за зорным небам назіраюць? Гэта ў вас тэлескоп завецца. А на маёй планеце такой прыбор называецца касмаскоп. І ён інакш выглядае. А вы таксама загадваеце жаданні, калі бачыце, як зоркі падаюць? Сябры, зоркі не падаюць. Гэта падаюць метэоры і метэарыты. Назву метэарыт я чуў. А метэор – гэта што за нябеснае цела? Ага, скажы, а яно на зорку падобнае? А чаму зоркі не могуць падаць? Я ж дакладна бачыла, што такое адбываецца на свае ўласныя вочы. Растлумач, Эліна. Так. Вы на самой справе хацелі б, каб я вам аб гэтым расказала? І каб выкладала ў вас касмічную азбуку? Хацелі. Вельмі хацелі б. Вось здзівіцца мой настаўнік Марс Нептунавіч, калі даведаецца, што на зямлі і я таксама настаўніцай стала. Эліна, а з цябе прыгожая настаўніца атрымаецца. Дзякуй. Ну што, пачнем урок. Гэта я для саліднасці. Адказваю на вашае пытанне. Што такое метэор? Ой, вельмі хочацца даведацца. Метэор, які яшчэ называюць падаючай зоркай, з'яўляецца цвёрдым касмічным целам, але да планеты Зямля ён не далятае. Ой, а чаму не далятае? Таму што цалкам згарае, калі аказваецца ў атмасферы Зямлі. А на небасхіле мы можам бачыць толькі след ад яго гарэння. Значыць, мы думаем, што гэта зорка падае, а на самой справе бачым след ад метэора, так? Малайчынка, Яначка. А хто далятае да паверхні зямлі? Метэарыт? Цудоўна, Топачка. Метэарыт не толькі пралятае ў атмасферы, але і дасягае зямлі. Прычым вага яго можа быць як і маленькая, так і даволі вялікая. Усё, болей на вуліцу без парасона не выйду. Янка, ты што баішся, што метэарыт з неба табе на галаву зваліцца? А так, упадзе на парасончык? Ну, правільна, і парасон мяне абароніць. Так, пачакайце. А што ты робіш, Эліна? Я адпраўляю запыт у касмічную абсерваторыю, каб даслалі інфармацыю па метэарытах, якія падалі на планету Зямля. Іліначка, а што, ёсць такая абсерваторыя ў космосе? Вядома, ёсць. І там вучоныя даследуюць планеты розных галактык. Здорава! А мы гэтага не ведалі. Вы шмат чаго не ведалі. О, адказ прыйшоў. Так. Зараз. Усё, прачытала, запомніла. Зараз раскажу. Ух ты, як у цябе так атрымліваецца. Гэта метад хуткачытання і імгненнага запамінання. У мяне па гэтым прадмеце адны дзясяткі заўсёды былі. А у нас такога прадмета няма ў школе. Можа, ты нас і такому хуткачытанню і запамінанню навучыш? Можа, і навучу, але зараз я настаўніца па касмічнай азбуцы. Ці вы ўжо перадумалі? Не, што ты, не перадумалі. І уважліва працягваем цябе слухаць. Так. Добра, слухайце. Лічыцца, што падзенне метэарытаў з'ява на зямлі даволі рэдкая. У рэальнасці кожны дзень на паверхню зямлі падае ля 4 мільярдаў метэарытаў. Колькі? Ля 4 мільярдаў? Ты жартуеш?
і не думаю жартаваць. Ой, усё, без парасона на вуліцу ні-ні. І не прасіце. Сябры мае, яны такія маленькія, што іх звычайна нават і не бачна. Таму яны янцы на голову ніяк не зваляцца. Значит, ёй, можно не хвалявацца. Можна не хвалявацца. Але ж я чуў пра метэарытны дождж. Скажаш, што гэта казкі? Не скажу. Глядзіце, метэарыт ляціць праз атмасферу зямлі і разбураецца, пакуль далятае да паверхні зямлі. Гэтыя кавалачкі і называюць метэарытным дажджом. Ой, значыцца, ўсё ж таки мне трэба з парасонам хадзіць. Ой, я зусім заблыталася. Яначка, не трэба, ты ж не ў Антарктыдзе жывеш. А што ў Антарктыдзе? Вучоныя лічаць, што там знаходзіцца самае вялікае скопішча метэарытаў – каля 700 000. Ого! Я придумал, куда хочу отправиться. У Антарктиду. Буду метеориты шукать и доследовать их. Янка, ты со мной? Прабач, Топачка, але ў мяне іншыя планы. Баішся, што ў Антарктыдзе пойдзе метэарытны дождж, а ты без парасона? О, нічога я не баюся. І парасон з сабой ўсё ж таки зараз заўсёды браць буду. На усялякі выпадак. А у нас першы урок касмічнай азбукі завяршаецца. Перапынак. И не простый, а мультипликацийный. Ну, вось і ўсё на сёння. Вам неабходна рыхтавацца да адпачынку. Зубки чистим, тварики и лапки мыем. И у ложечки отправляемся. А я яшчэ хачу выйсці на сувязь з Марсом Нептунавічам і расказаць яму, як я ў вас выкладала касмічную азбуку. А можаш Марсу Нептунавічу ад нас прывітанне перадаць? Абавязкова перадам. Добрай усім ночы. И космичных снов, сябры. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.